векі вечныя. Амэн. Першароднага Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Волю не отдается, Святая Богородица, не молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Пани, хвалебная и благословенная, о Пани наша, Твоим нас поеднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Малітва святога Міхала Арханёла. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць князю войска нябеснага, магутнасці Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Езуса Хрыста. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Старонка 65. і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Збіраемся разам, каб святкаваць падзею Хрыстовага ўваскрасення, чарговы дзень памятальнай урачыстасці. Сёння асаблівым чынам молімся аб Божай міласэрнасці для нашай бацькаўшчыны, адраджэнні беларускай мовы, аб адзінстве хрысціян. І пра гэта Эўхарыстыю нясе брат Андрэй. З удзячнасцю молімся за нашых медыкаў, якія гарачую пару асабліва моцна працуюць, за лекараў нашай парафіі, а таксама за тых, імёны чые прадстаўлены нашы вернікі. Молімся за лекараў Доўжыцкай раённай бальніцы Русаковіч Людмілу, Януцэвіч Аксану, Тамару Віктараўну Шышаву, санітара Доўжыцкай раённай бальніцы Гушчык Інну, рэаніматолагаў Доўжыцкай бальніцы Бацэту Сяргея, Ключнікаву Таццяну, Пашкевіча Аляксандра, Губара Сяргея, медсясцёр шостай мінскай бальніцы Верхоўскую Анастасію і Пасько Вольгу, сям'ю дактароў з Мінска, Дуброўскую Аксану, Дуброўскага Аляксандра, Дуброўскага Паўла, медсястру з Вільні Крысціну Бобрык і доктара з Мінска Вольгу Пазнякову, супрацоўнікаў мінскага дыспансера, галоўнага лекара Вольгу Леанідаўну і намесніка Марыю Міхайлаўну і ўсіх медыкаў з Баравая, медбрата з Мінска Гушчыка Яна, фельчара Святлану Андрэеўскую, якая зараз хворая, аб здароўі для яе, кіроўцу хуткай дапамогі Валянціна Андрэеўскага. Маці моліцца за дачку, якая працуе медыцынскай сястрой у шостай бальніцы ў Мінску. На жаль, імя не пададзена. Урача-інфекцыяніста ў Лідзе Сяргея Ігнатовіча, сясцёр ордэну дамініканак, медыкаў, тэрапеўта сястру Анастасію Сіняўскую, медсястру на флюараграфіі сястру Яну Купрацевіч і медсястру Вераніку Шэнду. Молімся за медсястру Мазоль Жанну, якая працуе ў онкалагічным дыспансеры ў Бараўлянах. Молімся за участковую медсястру Анжелу Нікалаеву, дактароў Купылі Генадзя Жыднеўскага і Вольгу Жыднеўскую, медработнікаў у Салігорску, урача Анатоля Новіка, фельчара Наталлю Новік, медсястру Алену Юрчанка, фельчара Сяргея Цюрціна, медсястру Аллу Цюрціну, усіх медработнікаў Салігорскай бальніцы. Молімся за тэрапеўта Кацярыну Святлову, пульманолага Жанну Вацлаваўну і ўвесь персанал гарадской бальніцы ў Гродне. Молімся за медсястру Галину Колю Якимову. Перапросім Бога за нашы слабасці і грахі, каб наш удзел у гэтай Эўхарыстыі быў просьбам Ёна. Спавядаемся. Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Прымі маленне нашае, як і свяціш Айца, змілуйся над намі. Благі Ты святы, благі Ты наш Пан, благі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты штогод радуеш нас урачыстасцю з мёртвыхпаўстання Пана. Учыні ласкава, каб праз гэтае зямное святкаванне мы змаглі дайсці да радасці вечнай. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні Пётр і Ян ішлі ў святыню на малітву а 9 гадзіне. І быў там чалавек кульгавы ад нараджэння, якога насілі і садзілі штодня каля брамы святыні, што звалася Прыгожай, каб ён прасіў міласціну ў тых, хто ўваходзіў у святыню. Ён убачыў Пятра і Яна, якія збіраліся ўвайсці ў святыню, і папрасіў у іх міласціну. Пётр з Янам зірнулі на яго і сказалі: «Паглядзі на нас». І ён паглядзеў на іх, спадзяючыся што-небудзь атрымаць. Пётр сказаў: «Срэбра і золата не маю, але што маю, тое даю табе. У імя Езуса Хрыста з Назарэту устань і хадзі». І ўзяў яго за правую руку і падняў яго. І адразу ўмацаваліся ногі яго і ступні. Ускочыў, устаў і пачаў хадзіць, і ўвайшоў з імі ў святыню, ходзячы, падскокваючы і славячы Бога. Усе людзі бачылі, як ён хадзіў, і славілі Бога, і пазналі яго, што гэта быў той самы, які сядзеў каля прыгожай брамы святыні дзеля міласціны, і напоўніліся жахам і здзіўленнем ад таго, што сталася з ім. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Няхай радуюцца сэрцы тых, хто шукае Пана. Няхай радуюцца сэрцы тых, хто шукае Пана. Слаўце Пана, заклікайце імя Яго. Господь помилуй душу, благодари всех, а Марию, что поджила народе, у вас нас живые, будем жить в тревозе, этому анёлы светами наслали, только молодые лежали. Бог мой и надея, без сожаления будет Галилея. Собраны воскресил, этот зубродил, смерти переможца, учами расти. Аллилуйя, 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 будет радоваться и веселиться. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Вось двое вучняў Езуса у той жа дзень ішлі ў вёску, званую Эмаус, якая знаходзіцца ў 60 стадыях ад Ерузалема. І размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму што не пазналі Яго. І Ён сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце між сабою?» А яны спыніліся, поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Клеоп сказаў яму: «Ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Ерузалеме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася». І спытаў іх: «Што?» Яны сказалі яму: «Тое, што сталася з Езусам з Назарэту, які быў прарокам, магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і укрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа, пасля ўсяго гэтага, мінае ўжо трэці дзень, як гэта сталася. Але некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвітку каля магілы, але не знайшлі цела яго. Прыйшлі і сказалі, што яны бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі». Тады ён сказаў ім: «О неразумныя і марудныя сэрца, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І, пачаўшы ад Майсея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім Пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, і ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся вочы іхнія, і яны пазналі яго, але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца наша, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Ерузалем, і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. У гэтым фрагменце падзей пасля Хрыстовага ўваскрашэння для мяне заўсёды вельмі прываблівы быў сказ пра тое, што вочы тых вучняў былі стрыманы. Цяжка сабе ўявіць вучня, які пры сустрэчы з настаўнікам, няхай сабе ў нейкіх там асаблівых акалічнасцях, але тым не менш даўжэйшы час не можа яго пазнаць, не можа заўважыць тое, што гэта той, хто з'яўляецца тым, які пры яго даўжэйшы час клапаціўся, вучыў, заахвочваў да нейкіх там перамогаў, нейкіх дасягненняў. Але ўсё ж такі, я думаю, што жыццё не аднойчы нас пераконвае ў тым, што нелёгка нам заўважыць Бога, нават калі ён знаходзіцца вельмі блізка. Нават тая сітуацыя, якая сёння складваецца у свеце і ў Беларусі, то не аднойчы у аднаго веруючага чалавека выклікае прэтэнзіі да Бога. А у іншага тая самая сітуацыя выклікае ўдзячнасць. Удзячнасць за тое, што можна ўбачыць нешта большае, што ўсё ж такі і ў гэтых часам і драматычных сітуацыях ўсё ж такі і вочы, і сэрца адкрываюцца на нешта іншае. І думаю, што такая разбежнасць у нашых адносінах з Богам, неаднойчы ўсё ж такі паўстае з той гісторыі нашых адносінах з Богам, якая была складаная, якая была таксама драматызм у тым, што Богу мы не ва ўсім давяраем, не да канца. Мы больш засяроджаны на самім сабе. І таксама сённяшняе Святое Пісанне кажуць пра тое, што гэтыя вучні, яны ведалі рэчаіснасць, но расказвалі тое, што перажылі, што адбылося ў апошнія дні. Але разам з тым, у гэтай рэчаіснасці не было того Бога, якога яны выдумалі. Мы думалі, што павінна быць іначай, што Бог павінен іначай дзейнічаць. Мы чакалі, што Бог іначай будзе рэагаваць на арышт ці на нейкія іншыя падзеі. А Езус прадаваў так, як рэагаваў. І гэта нараджае такое сумненне і неўпэўненасць, варожасць. Калі б у нашым жыцці здарылася б сітуацыя, калі нехта, чалавек, которому мы, так мякка кажучы, не асабліва давяраем, прапанаваў бы нам выпіць нейкую чашу нечага смачнага. Як мы да гэтага паставіліся? Думаю, што калі чалавек, якому мы не давяраем, мы засумняваліся, піць, не піць, сапраўды там такое смакоце, як ён расказвае. А як праверыць? А прапанаваць яму выпіць у нашай прысутнасці, прынамсі паспрабаваць тое, што там. Так заўсёды правяралася вось змест того, што нам прапаноўваюць. Дык вось падзеі, якія мы перажываем у таямніцы пасхальнай, гэта момант, у якім Бог пераканае нас у тым, што яму можна давяраць, што ён нас не падманвае. Ён узяў і выпіў гэты келіх, чашу людскіх пакутаў, цярпенняў, абмежаванасці, грэшнасці, сам і да канца. І на дне гэтай чашы адкрыў нам яшчэ іншую рэчаіснасць. Тую чашу, той чашы ён адкрыў для нас перлу, якую мы называем Христом, якую мы называем Христом. Заўважце, будзь ласка, што сённяшняя гісторыя вандравання вучняў з Езусам Христом, яна заканчваецца тым, што яны пазналі прысутнасць Езуса Хрыста у ламанні хлеба, ва Эўхарыстыі. Вакол гэтага адбываецца хрысціянскае жыццё ўжо тысячы гадоў. І нават калі зараз у той сітуацыі зноў жа, якая складваецца ў свеце, калі іерархі прымаюць рашэнне пра тое, каб у касцёлах не збіраліся, Больш ёсць усё ж такі якія там дыстанцыі удзельнічаць, таксама і Эўхарыстыі. Усё ж такі, ну, учора я глядзеў прэс-канферэнцыю праваслаўнага мітрапаліта, і журналісты настойваюць: «А чаму вы не зачыніце цэркву?» Так как бы прасцей і бяспечней усё пазамыкаць. А мы не можам замкнуць, таму што тут ёсць сэрца, таму што тут ёсць Эўхарыстыя. Безумоўна, мы захочам людзей, каб, ну, бяспечна да гэтага ставіцца, але касцёл не можа не маліцца, касцёл не можа не здзейсніць Эўхарыстыю. І якраз, можа, шмат для каго гэта рэч незразумелая, а для нас гэта рэч відавочная, што няма як бы лепшага леку ў жыцці на тое, каб быць чалавекам, не на тое, каб не сустрэцца з вірусам, на жаль, не на тое, каб, не ведаю, там, яшчэ ніколі і бяду ў жыцці не сустрэць, але каб быць чалавекам, то у поўні ёсць мы перажываем чалавецтва, тады, калі спажываем Божае Слова, якое сёння таксама чуем у сённяшнім фрагменце Евангелія, калі Езус высвятляў сваім спадарожнікам, ну, сапраўдны гэта слова. І Эўхарыстыя там, дзе Езус ламае хлеб. Що Вялікі пост у нашай парафіі, мне здаецца, таксама быў яшчэ асабліва шчодры на ласкі, таму што кожны, хто нядзелю прыходзіў у нашу святыню, то сустракаўся з сітуацыяй, калі адна з нашых сясцёр рыхтавалася да хросту. Думаю, што мы, звычайна, не памятаем, у большасці, не памятаем свайго хросту, і тым больш не памятаем падрыхтоўкі. І нам здаецца, што гэта як бы, ну, так дадзена, што нават як бы і нічога не каштуе. Але все-таки мы бачым тое, што ўсё ж такі хрост з'яўляецца нейкім момантам у жыцці. Да яго таксама трэба дайсці, да яго трэба рыхтавацца, да яго трэба, ну, як бы прайсці пэўныя этапы для таго, каб сапраўды ён быў нейкай поўнасцю ў нашым жыцці. Але і наша развіццё не заканчваецца ў момант хросту. Усё ж такі сённяшняе Божае Слова нас заахвочвае да таго, каб мы далей развіваліся, далей жылі ў касцёле. І гэта таксама шлях і праца, гэта таксама вандраванне, гэта таксама пазнаванне таго, што прапаноўвае нам Бог. Вызнай Бога і Отца Всемогутнего, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Езуса Хрыста, які дазваляе нам падчас кожнай святой Імшы распазнаць сябе ў ламанні хлеба, узнесем супольныя малітвы да Бога Айца. Молімся за святы Касцёл, каб Хрыстовае Цела, каб не было ў ім падзелаў і непаразуменняў паміж вернымі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто кіруе нашай дзяржавай, каб яны кіраваліся прынцыпамі справядлівасці і дабра для народу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб парафіі, якія не маюць яшчэ сваёй святыні, як мага хутчэй змаглі яе пабудаваць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якім здаецца, што Бог іх пакінуў, каб яны распазналі Яго прысутнасць у сваім жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сем'і, каб праз захаванне вернасці Богу яны сталі школай хрысціянскай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой Імшы, каб мы ўмелі распазнаць у нашым штодзённым жыцці Хрыста, якога прымаем у святой Камуніі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, учыні, каб мы заўсёды памяталі пра Тваю прысутнасць у кожнай хвіліне нашага жыцця, праз Хрыста, Пана. Амэн. Старонка 65. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх, на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Ласкавы Ойча, прымі ахвяру нашага адкуплення і адары здароўем нашы душы і целы, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстос быў ахвяраваны, як наша Пасха. Бо Ён сапраўдны ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашу смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна ў вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна ў вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і сцеражэш, і няспынна збіраеш народ свой, ад усходу сонца да захаду складаў яе некаму чыстую ахвяру. Таму, у еднасці з усім Касцёлам, у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Хрыста, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю. Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэту таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещай смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присутствия. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якую Ты пажадаў быць міласцівым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Францішкам, святой Кларай і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякім дабром. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амэн. Называемся детьми Божьими и ими являемся, домой осмеливаемся казаться. Просим Тебя, Пане, избавь нас от усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашы. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам», не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адары яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты прыйшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздараўлена душа мая. Старонка 18. Thank you. Молімся. Просім Цябе, Божа, няхай удзел у пасхальнай таямніцы Твайго Сына ачысціць нас ад мінулых правінаў і пераменіць у новае стварэнне праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Дзякую за супольную малітву. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай благаславіць вас усемагутны Бог, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Алілуя, алілуя. Дзякуй Пану Богу. Алілуя, алілуя. 68.